Распачынаем падсумаванне галоўных навінаў дня ў аб'ектыве. Для вас працуе Юлія Лабанова. Добрый вечер. Вёска без працы. Директор сказал, если вы не уволитесь по договору, не подпишете договора, нас уволят всех по статье. Чаму ў плесах закрываюць адзіны калгас? Мы с 4 часов утра становимся и выбираем. И до вечера. Вы представляете, какой это труд? И едем ночь. И я там перекупу, чтобы перекуп заработала, я буду ни с чем. Лукашенко ўзяўся за трускаўкі. Массовая бойка с цыганами ў России, а цяпер и массовое затрыманне. Единственное, что в этих ситуациях может сделать власть и что она обязана делать, это быстрое и справедливое расследование. Сёння распачаўся ахоўны перыяд у збанкрутаваным калгасе ў вёсцы Плесы Вешанковіцкага раёну. 80 працаўнікоў, сярод якіх самотныя матулі, змагаюцца за захаванне працоўных месцаў. Юлія Тяльпук працягне. Там молочная у нас, тоже совсем новая. Там телята стояли маленькие, тоже повывезли. Все, голый хлеб остался. Каля 200 короваў за даўгі ўжо вывезли з гаспадаркі ў Плісах. У нас будут забирать и трактора, и коней. Вот. Чем бульбу копать, гонять, не знаю. Маладняк у гаспадарцы Плісы Агра пакуль стаіць, але неўзабаве і іх забяруць. Последний, который есть у нас. Нават рэструктурызацыя запазычанасці не дазволіць стабільна працаваць, прагучаў прысуд уладаў рай і аблвыканкамаў. Падзенне надояў спісалі на безгаспадарлівых кіраўнікоў і недысцыплінаваных работнікаў. У апошніх іншая версія. А кто виноват, что коровы даже не видели этих концентратов никогда? Когда они помирают, телится, все, она мочи у нее нету, она помирает или на мясокомбинат уходит. Такое на уласныя вочы нядаўна бачыў кіраўнік краіны. Он считает, что это нормально, в чем он разберется. І чуў прычыны, падобныя да плісаўскіх. У нас был корм, а район приехал, пригнал технику и продал наш сенаж. Все, наши коровы остались голодные, нечем было кормить. Але гэтак было не заўсёды, узгадвае адзін са старажылаў. Когда был колхоз Плисы, один колхоз Плисы, у нас было на плаву. Техника была своя. Когда соединили с совхозом Синицы, те были в долгах. И вот нас потянули эти долги. У расонскім райвыканкаме, які заявіў у суд пра эканамічную няспраўнасць Плісы Агра, супакойваюць. Назначен антикризисный управляющий. Сейчас он будет ознакомливаться с делами, узнавать, не получился ли это факт, что какое-то это как преднамеренное банкротство или еще что-либо. А потом уже только на основании этого защитного периода он будет готовить материалы в суд. Узгаданы кіраўнік ужо паспеў пазнаёміцца з працаўнікамі прадпрыемства. Наш новый кризисный этот директор сказал, если вы не уволитесь по договору, не подпишете договора, нас уволят всех по статье. Ну да как он? Я отработала в этом колхозе с 97-го года. И он меня будет по статье увольнять. За что? У гэтым пытанні можна трымаць за слова намесніка старшыні расонскага райвыканкаму. Будет предлагаться людям работа. Кто будет отказываться, значит, будут идти, как там правильно, там двухнедельное пособие. Те, кто нечего будут предлагать, тех будут людей сокращать. То есть все будет идти в рамках законодательства. Гаспадарка часткамі адыходзіць да іншых, каб уратаваць жывёлу ад галоднай смерці. Адкрытае пытанне працоўных месцаў. Далей ад дому уладкаванне не пасуе, напрыклад, самотным матулям. Вяделева предлагали, да толку в это Вяделево идти. Меня в 5 заберут и вечером привезут. А дети? Людзі пакутаюць праз сістэмныя памылкі дзяржавы, кажа эканаміст. Экономика неэффективная. Поэтому решение лежит в возврате к той системе хозяйства и устройства общества, которое мы видим и в Европейском Союзе, и в других развитых странах. Это капиталистическая экономика. Не будет ее, ничего не будет. Працаўнікі з Плісаў і ваколіцы могуць страціць нават уласныя гаспадаркі. Калі прадпрыемства збанкрутуе, дамы давядзецца прыватызаваць ці арендаваць у дзяржавы. Чатырохдзетная маці ў роспачы. Мне пенсия малая, а если в арендную, я это не знаю, как отдать за дом, а потом как жить.
Такая рызыка блукае вакол 70 неплацежаздольных гаспадарак вобласці. Сёлета грошы ім далі. Ці дадуць на лета? Юлія Цяльпук, Белсат. Аб пратэсце вяскоўцаў, якія выкідвалі трускаўкі, замест таго, каб прадаваць іх за капейкі дзяржаве, Белсат распавядаў на мінулым тыдні. Разабрацца з трускаўкамі пастанавіў Лукашенко, даручыў скупіць у насельніцтва лішкі ягадаў. Ці развязалася на гэтым праблема, даведвалася Ірына Дарафійчук. 20 копеек. Это реально. Что можно купить, сдавшись за 20 копеек? Александр Лукашенко таксама абурыўся станам рэалізацыі трускавак і, як паведамляе Белта, загадаў Міністэрству гандлю і Белкапсаюзу разабрацца. Апошнія паабяцалі ўсе ягады скупіць. Кіраўнік дзяржавы паставіў перад намі дакладнае заданне – закупіць у насельніцтва ўсе лішкі трускавак. І мы гэта выканаем. Паводле старшыні Белкапсаюзу, за кілаграм трускавак у залежнасці ад стану ягадаў перакупнікі заплацяць ад 30 копеек до рубля і 20 копеек. Вытворцы ж сцвярджаюць, каб вырошчванне акупілася, рубель маюць каштаваць не найлепшыя, а сярэднія ягады. Таму людзі стараюцца самыя прывезці свой ураджай на рынок. Лучше я буду 300 километров ехать, да? Но я знаю, что мои труды будут окупятся. И моя семья будет как бы что-то на провинции иметь для жизни. Килограмм трускавок з Берасцейшчыны продают на Менскай Камароўцы за 1,5–2,5 рублі. Только так можно окупить выращивание ягодов. Мы садим ее, мы ее полим, мы ее выбираем. Мы с 4 часов утра становимся и выбираем. И до вечера. Вы представляете, какой это труд? И едем ночь. И я там перекупу, чтобы перекуп заработала, я буду ни с чем. Праблеме рэалізацыі трускавак у ягадным рэгіёне не один год. Вось кадры з нашага архіву, знятыя на Лунінеччыне ў 2010-м. Перекупщики вообще никчемные. В общем, дешево в этом году клубника и все. Экономіст Міхал Залескі мяркуе, што так адбываецца, бо ўлады проста не звяртаюць увагі на праблемы вяскоўцаў. Відаць, тады афіцыйны лідар нашага сюжэту не пабачыў. Яны павінны кожны ганы выпадак разглядаць як нагоду для заканадаўчай ініцыятывы, для развіцця кааператываў, для развіцця рэальнай перавытворчасці, для развіцця рэальнай перапрацоўчай вытворчасці, для рэгуліравання закупак. Яны павінны гэтым займацца, яны павінны спрыяць. Пакуль жа вытворцы змагаюцца самастойна. Напрыклад, стварылі чат у Вайберы, які налічвае ўжо амаль 3000 удзельнікаў. Тут можна і даведацца пра актуальныя кошты ў перакупнікаў і дамовіцца аб продажы ці набыцці ягадаў, бо ўжо і чарэшні паспяваюць. Ірына Дарафійчук, Белсат. Гісторыя забойства з нацыянальным каларытам у Пензенскай вобласці Рассіі атрымала працяг. Сёння раённы суд арыштаваў ажно 27 чалавек у справе аб масавай бойцы. Звычайная побытавая сварка ў вёсцы Чамаданаўка перарасла ў высвятленне стасункаў натоўп на натоўп. Не цыганы супраць цыганоў. Яраслаў Сцешык працягне. У гэты чацвер у Пензенскай вобласці Рассіі у выніку бойкі на глебе этнічнай ненавісці некалькі чалавек атрымалі раненні, а жыхар вёскі Чамаданаўка Владзімір Грушын загінуў ад чэрэпна-мазгавой траўмы. У агні канфлікту згарэў дом у суседніх Лапатках, людзі перакрылі федэральную трасу Урал, у выніку Росгвардыя на аўтазаках правяла зачыстку, а пра Чамаданаўку сталі дакладваць наўпрост Пуціну. Грушына пахавалі, а пензенскія цыганы выказалі спачуванне да абяцанні супрацоўнічаць з паліцыяй у пошуку вінаватых. У нас получилась очень большая беда. От цыганской диаспоры приносят соболезнования родственника погибшего. И молим Бога, что пострадавший выздоровел. Усяго паліцыя затрымала 174 асобы, пераважна цыганоў. Прыкладна 900 жыхароў Чамаданаўкі і Лапатак ромскай нацыянальнасці з'ехалі ў Валгаградскую вобласць. Мясцовыя ўлады спачатку заяўлялі аб прымусовым вывазе цыганоў аўтобусамі, пасля зняпраўджвалі гэтыя заявы. У пустых хатах засталася і свойская жывёла, і тэхніка, і каштоўныя рэчы. В сущности, они внутренние беженцы, перемещенные лица, которые бежали от насилия, от произвола, от беззакония. Они хорошо понимают, что правосудие не станет на их защиту, независимо от того, виновные они или нет. Хто вінаваты ў канфлікце? Гэта ўжо ў Чамаданаўцы патлумачыў губернатар вобласці. Америка, Запад загоняет огромные деньги на подготовку людей, которые
который получает оттуда деньги, и которые, они есть в каждом регионе, они есть и у нас, которые там, ну, не решить проблему, значит, найти законное решение, дестабилизировать ситуацию. Самасуду, пагромаў і ўмяшання ўнутраных войскаў можна было пазбегнуць, мяркуе Александр Падрабінек. Местная власть виновна в том, что они не могут обеспечить правопорядок и заслужить доверие населения к правоохранительным органам и вообще к правосудию. А федеральная власть, безусловно, повинна в том, что правоохранительная система в России насквозь коррумпирована. Расследаванне масавай бойкі з забойствам перадалі ў галоўнае следчае ўпраўленне. Старшыня следчага камітэту Александр Бастрыкін запатрабаваў неадкладна знайсці вінаватых. Ярослав Стешек, Белсат. 15 лаўрэатаў, сярод якіх Рыгор Барадулін, Ніл Гілевіч, Лявон Вольскі. Прэмію за свабоду думкі імя Васіля Быкава выбітным беларусам уручалі 11 гадоў. Аднак сёлета ўганараванне ўпершыню не адбудзецца. Чаму? З падрабязнасцямі Ігор Кулей. Сёлета ў дзень народзінаў Васіля Быкава 19 чэрвеня у ягоных родных Бычках будзе не гэтак гучна, як папярэднімі гадамі. Прычына – адмена сёлетняй цырымоніі прэміі імя Васіля Быкава за свабоду думкі. Я веру ў тое, што прэмія імя Васіля Быкава за свабоду думкі будзе неўзабаве адноўлена. Захаваюцца яе крытэрыі, але я думаю, што сузаснавальнікамі гэтай прэміі павінна стаць шырокае кола грамадскіх арганізацый. Апошнімі гадамі каардынатар імпрэзы грамадскае аб'яднанне «Рух за свабоду» мела фінансавыя складанасці з арганізацыяй мерапрыемства. Няўжо на 12-м годзе існавання ўзнагароду знішчыла грашовае пытанне. Прэмія ніколі не мела мэтавага фінансавання, мы заўсёды грошы збіралі і даволі паспяхова. У мінулым годзе спрабавалі гэта зрабіць праз краудфандинг, і людзі ахвяравалі грошы. Гэта другаснае пытанне. Самае галоўнае, 2 гады таму мы зразумелі, што прэмія патрабуе сур'ёзнага перафарматавання. Дагэтуль намінантаў на прэмію Быкава абірала аўтарытэтнае журы. Гэтыя ж людзі патаемна галасавалі за пераможцу, якому акрамя звання лаўрэата і статуэткі даставалася грашовая ўзнагарода ў 1000 еўраў. У новым фармаце абяцаюць іншы падыход. Прэмія Васіля Быкава мусіць стаць народнай прэміяй. І не ўзнагарода, якую даюць вядомыя на Беларусі людзі ці пэўная арганізацыя, а гэта мусіць быць прэмія ў вызначэнні лаўрэата, якой удзельнічаюць як мага больш людзей. І ўсе беларусы будуць мець магчымасць праз інтэрнэт праўдзельнічаць у вызначэнні намінантаў, потым прагаласаваць у фінале за пераможцу. Яшчэ адной мэтай прэміі стане папулярызацыя твораў Васіля Быкава і ягоных жыццёвых прынцыпаў. У рабочую групу перафарматавання ўзнагароды між іншых увайшлі Святлана Алексеевич, Уладзімір Арлоў, Лявон Вольскі, Юрый Зісер, Святлана Калінкіна, Глеб Лавадзенка і Зміцер Дашкевіч. Ігор Кулей, Белсат. Амаль кожны трэці беларус працуе не паводле спецыяльнасці. Гэткую несуцяшальную карціну цягам апошніх гадоў фіксуе Белстат. Чаму сфера дзейнасці ды атрыманая прафесія беларусаў гэтак часта не супадае? І што варта ўмець, каб быць цікавым працадаўцу? Марыя Грыц. Паводле дыплому Марына – архітэктарка. Шукаць сябе ў іншым рэчышчы пачала, калі адчула. Прафесія вымагае просьму часу, а задавальнення не дае. Вырашыла паспрабаваць сабе ва урбаністыцы ў Стокгольме. Урбанистика в формальном образовании у нас не представлена, к сожалению. Есть архитектурный факультет, который дает некие базовые знания в том, что такое город, в том, что такое градостроительство, в том, что такое урбан дизайн. Но отдельных программ специфически в урбанистике у нас нет, поэтому пока приходится за этим образованием ездить за границу. Паводле звестак Белстату, апошнія 3 гады 25-30% беларусаў мяняюць прафесію. Некаторыя прыходзяць да гэтага раней, чым атрымліваюць першы дыплом. Яны не ўпэўнены, што абраная імі спецыяльнасць зможа іх забяспечыць альбо стаць справай жыцця. Я никак не могу остановиться на чем-то одном, мне этого не хватает. Так, чтобы я закончила художественное образование, и сейчас я точно до 50 лет и дальше буду рисовать, не могу сказать. По мере обучения в университете я поняла, что эта профессия не совсем представляет то, что я ожидала от нее. Я работаю по специальности, потому что мне удалось найти ту сферу, в которой моя специальность приносит пользу.
Цяпер у попыце не толькі асноўныя веды, але і soft skills, то бок крытычнае мысленне, уменне адаптавацца да новых задач і мажлівасць наладжваць новыя кантакты. Па новыя веды сягаюць не толькі ўчорашнія абітурыенты, але і людзі сталага веку. Когда младшим студенткам, студентам, например, 18 лет, а у нас вот в этом году поступила женщина, 49, по-моему, когда есть такой разброс, есть очень интересный обмен жизненным опытом, да? И каждый получает что-то свое. Сярод прафесій у будучыні ў Беларусі называюць не толькі галіну IT, а яшчэ лагістыку, архітэктуру, будаўніцтва, інжынерную сферу, аналітыку і сервісныя спецыяльнасці. У адукацыі будзе больш нелінейных тэндэнцыяў, калі чалавек атрымлівае навыкі не праз установу, а з іншых крыніцаў. Марыя Грыц, Белсад. Беларусы ўсё больш робяць пакупкі праз інтэрнэт. І гэта пры тым, што рынак электроннай камерцыі ў нашай краіне толькі пачынае развівацца. Зміцер Міцкевіч даведваўся ўсе падрабязнасці айчыннага онлайн-рынку ў галоўных беларускіх адмыслоўцаў. Кожны другі беларус сёлета закупляўся онлайн. Вынікае з даследавання кампаніяў Dealbuy і Озон, прэзентаванага сёння ў Менску. Найбольш набываюць праз інтэрнэт касметыку, вопратку і абутак, тэхніку і электроніку, а таксама тавары для дзяцей. Это вопрос цены, потому что белорусы достаточно чувствительны к вопросу цены. А второй фактор – это отсутствие ассортимента. И мы очень видим, особенно это по областным городам и по областям, очень большой объем интернет-покупателей в китайских сайтах, зарубежных сайтах находится в областях, просто потому что в областях нет достаточного ассортимента. Пры гэтым расце доля беларусаў, якія набываюць тавары на замежных онлайн-пляцоўках. 98% з іх робяць пакупкі ў кітайскіх крамах. Палова пакупнікоў узростам да 30 гадоў, а беларускім крамам давяраюць людзі больш сталага веку. По Беларуси средний чек составляет в районе 3300 рублей, что является достаточно близким к среднему чеку по Российской Федерации, что показывает, что в среднем покупательская способность практически одинаковая. Доля e-кома в Беларуси составляет от 3 до 4%, то есть рынок находится только в своей стадии развития, и у покупателя еще нет привычки покупать в интернете. Дзеля спрыяння развіццю айчыннага малога і сярэдняга бізнесу цяпер ствараюць асацыяцыю інтэрнэт-камерцыі. Яна мае выступаць адвакатам інтарэсаў беларускага малога і сярэдняга бізнесу, якому складана канкураваць з замежнымі крамамі за неабходнасці праходзіць сертыфікацыю. Необходимо поддерживать и отечественного продавца, и отечественного производителя, прежде всего. Падтрымліваць можна па-рознаму. Вось старшыня праўлення Беллегпраму Таццяна Лугіна прапанавала ўвесці дадатковыя рэгуляванні для крамаў секонд-хенд. Маўляў, гэта яны замінаюць развівацца айчыннай лёгкай прамысловасці. Але такія захады ў сеціве не працуюць. Это вот иллюзия, что запретительные меры кому-то что-то помогают. А зачастую запретительные меры локальных игроков сильно расслабляют, и их ничего не подталкивает. Белорусским площадкам, белорусским интернет-магазинам надо растить свой сервис. Вот на это обращать внимание. Сервис, ассортимент. І пакуль што беларусы ў сярэднім все-таки больш грошай пакідаюць в айчынных інтэрнэт-крамах, чымся ў замежных. 70 рублёў супраць 25 на чэк. Але выдаткі ў замежных крамах растуць, асабліва з улікам дазволу беспадаткова атрымліваць пасылкі на 200 еўра ў месяц. Зміцер Міцкевіч, Белсад. Да пачатку еўрапейскіх гульняў ў Менску застаецца 3 дні. Цягам гэтага часу на вуліцах гораду можна будзе пабачыць сімвал спартовага свята полымя міру. Агонь напярэдадні ўрачыста сустрэлі ў цэнтры сталіцы, дзе ён павёў сябе непрадказальна. Як менавіта распавядзе Вольга Старасціна. Полымя еўрапейскіх гульняў 46 дзён таму запалілі ў Рыме. За гэты час яна пераадолела больш за 7000 кіламетраў. Праз Аўстрыю, Славенію, Угоршчыну, Чэхію ды Польшчу яна трапіла ў Беларусь. І нарэшце напярэдадні прыбыло ў беларускую сталіцу. Падбой барабанаў і адсутнасць апладысментаў полымя занеслі на сцэну ля гарадской ратушы. Першым жа сталічным паходняносцам стала Любоў Чаркашына, гонар нашай мастацкай гімнастыкі. Пусть эти игры станут запоминающими. Bright Lea, Bright You. Але яркае полымя не паслухала спартоўку. Спачатку доўга запальвалася, каб неўзабаве згаснуць. Атрымалася з другой спробы.
Падзея грандыёзная, кажуць улады і дзяржаўныя медыа. Але гледачоў прыйшло не так шмат для 2-мільённага Менску. Мы пришли сюда случайно. Я и за олимпийскими не слежу, а то за европейскими тем более. Проходил случайно, вижу такое собрание народа. Пошел посмотреть, что тут будет. Вторые Олимпийские игры, вот пришли посмотреть мероприятие, что будет происходить. Вот ждем открытия. Не алімпійскія, а еўрапейскія гульні. Назву блытаюць. А ці ведаюць, якія 15 відаў спорту будуць прэзентаваны на спаборніцтвах? Я даже не знаю, какие виды спорта, но судя по картинке, наверное, будет дзюдо, бадминтон, велосипедные что-то, не знаю. Велоспорт и баскетбол. Гребля, наверное, нам нравится гребля. Вот, развитые руки, плавание тоже. Фехтование, вот это, наверное, более-менее спорт, который я смотрю, люблю. А тым часам полымя гульняў павандравала далей. Любоў Чаркашына перадала паходню народнаму артысту Беларусі Уладзіміру Гасцюхіну. Той, у сваю чаргу, іншым знакамітасцям. Цягам наступных дзён полымя міру асвеціць розныя куткі Менску, як сталічныя прадпрыемства, гэтак і паркі. Завершыць сваё падарожжа агонь перамогаў на нацыянальным алімпійскім стадыёне «Динамо». Приходите на открытие и станьте свидетелем, как факел огня наполнится пламенем европейских игр. Да старту других еўрапейскіх гульняў засталося роўна 3 дні. Вольга Старасціна, Белсат. Заўтра ў Беларусі невялікая пахмурнасць, а паветра ў асобных рэгіёнах прагрэецца ажно да 30 цяпла. Наперадзе больш падрабязны прагноз надвор'я. Я ж з вамі развітваюся. Прыемнага вечара і заставайцеся з Белсатам.